Дзяўчаты, калі вы шукаеце сапраўднага прынца, вам трэба на вуліцу Свінтаянскую ў Варшаве. Колись жыў дзесьці на Мазоўшчы прыўкрасны прынц, князь, не князь, але прынц. І прыйшоў аднойчы да касцёла, пабачыў на імшы нейкую дзяўчыну і закахаўся ў яе. Хадзіў, блукаў сабе па пушчы, думаў, не мог наважыцца прыйсці і сказаць ёй, што кахае яе. Але аднаго дня наважыўся, нарваў найлепшы букет з кветак Мазавецкай пушчы і прыйшоў чакаць яе тут на ганку. У гэты момант з касцёлу яна выйшла ў шлюбным строі, ужо з новым са сваім мужам. І было бачна, якія яны абодва шчаслівыя. Князь абраніў слязу, упаў на калені і ператварыўся ў каменнага мядзведзя. І досі сядзіць тут, журбуе і чакае, пакуль яго хтосьці расчаруе. Таму, калі хтосьці з вас, дзяўчаты, шукае сапраўднага прынца, ён досі сядзіць на прыступках Езуіцкага сабору у Варшаве на вуліцы Свінтаянскай. Трэба толькі прыйсці і закахацца. А калі хочаце яшчэ больш цікавых баек і легенд, пераходзьце ў мой блог, падпісвайцеся, стаўце падабайкі і сачыце за новымі выпускамі.